Калегі з радыё Свабоды, як кажуць, вітаем у кампаніі гэтак званых экстрэмістаў. Цяпер і матэрыялы тэлеграм-каналу Радыё Свабода Беларусь прызнаныя экстрэмісцкімі. Кожны незалежны сродак масавай інфармацыі ў Беларусі мусіць хіба мець такі знак якасці. У экстрэмісты запісалі і сайт Байсол. Владзімир Макей у Стакгольме пераконвае, што ягоны гаспадар не вінаваты. ЗША адказвае з санкцыямі. Шматдзетная маці Вольга Залатар асуджаная на 4 гады зняволення, а ініцыятыва былых сілавікоў Байпол распавядае пра хабары для Лукашэнкі у выглядзе транспартных сродкаў. Той жа пагражае адказам за санкцыі разам са сваім кішэнным прэм'ерам Галоўчынкам. Усё гэта ў нашым эфіры. Вітаю, Сергей Падсасонны. Не пераключайцеся. Где профессионализм? Вы даже санкции не можете правильно ввести. Ну, это так, к слову. Что мы с ними телепаемся? Они же работают во вред. Правда, мы уже заметили, вот сутки прошло, эти вот санкции вводить собирались, уже некоторые посольства пакуют чемоданы, заявляя о том, что президент примет решение их завтра вышвырнуть. Должен их успокоить. Мы ни у кого чемоданы и то, что в чемоданах, отбирать не собираемся. Ведь, как говорится, подарки не отдарки. Да и лапы у белорусского самозванца сгибаются лишь в одну сторону – к себе. У меня кроме Беларуси ничего нет. Няхай Александр Лукашенко ўжо так не супакойвае замежных дыпламатаў, бо хіба пасля 5-га і ў падрыхтоўцы 6-й пакет санкцыяў трэба самому узяцца за розум і вельмі сур'ёзна супакоіцца. Што азначаюць гэтыя санкцыі? Будзем размаўляць пра гэта з прадстаўніком кабінеты Святланы Ціханаўскай па эканоміцы. Алеся Ляхновіч ужо ў студыі. Вітаю. Вітаю. Калі мы глядзім на гэтыя санкцыі, па сутнасці любыя санкцыі гэта гульня ў доўгую. Гэта не азначае, што ўжо заўтра будзе вынік. Маем 5-й пакет ужо больш за год. Александр Лукашенко уласна трымаецца пры ўладзе. Калі ж тыя самыя эфекты, бо ўсе пытаюць пра гэта. Сапраўды, эканамічныя санкцыі – гэта такі марафон, які не мае нейкай канкрэтнага пункту, калі гэта дасць эфект. То бок трэба яго бегчы, але ў выніку ён дасць, мэта будзе дасягнутая. Так? Гэтыя санкцыі, якія зараз уводзяцца, яны дапаўняюць тыя санкцыі, якія былі раней. То бок, калі раней, напрыклад, у амерыканскім спісе быў Беларусь Калій, то зараз дабаўлена яшчэ беларуская калійная кампанія, якая з'яўляецца пасярэднікам, прадае вырабы, пастаўленыя Беларусь Каліем. І такім чынам, напрыклад, Яра ўжо не мае аргументу, што яна працуе не з Беларусь Каліем, а з беларускай калійнай кампаніяй. Так? Тое самае там з азотнымі ўгнаеннямі. Зараз у еўрапейскіх спісах ўжо не толькі частка калійных угнаенняў, але ёсць і азотныя ўгнаенні. Але з іншага боку, як пакуль хіба ў афіцыйным Менску пасмейваюцца з гэтых санкцыяў, прынамсі робяць такі выгляд. І лічбы таксама для гэтага падстава. Экспарт тавараў з Беларусі ў еўразвяз той жа за 9 месяцаў сёлета павялічыўся ў 2 разы. Гэта вельмі вялікія лічбы. У Нідерланды ў 5 разоў, у Нямецчыну на 105%, у Латвію на 92%, у Літву на 41%, у Польшчу на 74%. Усе гэтыя краіны гавораць пра тое, што трэба спыняць кантакты з рэжымам. І што мы бачым? Сапраўды, статыстычна гэта ёсць, і гэта не звязана з тым, што санкцыі падвышаюць беларускі экспарт. Так? Гэта звязана з тым, што санкцыі не пачалі яшчэ дзейнічаць як такавыя. Бо, па-першае, еўрапейскія санкцыі, эканамічныя, важныя санкцыі былі толькі агучаны ў чэрвені гэтага году.
яны закраналі толькі новыя кантракты, а не кантракты дзеючыя. Амерыканскія санкцыі па Беларусь-Калію былі адкладзеныя да 8 снежня, то бок яны яшчэ праз некалькі дзён толькі пачнуць дзейнічаць. Такім чынам, вось пра гэтыя 9 месяцаў, што вы кажаце, беларускі экспорт рос, таму што тады яшчэ не было тады яшчэ не было санкцыяў. Акрамя гэтага быў эфект нізкай базы, тое, што ў 2020 годзе Беларусь у першым квартале не пастаўляла нафтапрадукты, таму што не было дамовы з Расіяй на пастаўкі расійскай нафты ў Беларусь. Акрамя гэтага былі рэкордна нізкія цэны на нафту, на калійнае ўгнаенне таксама нізкія цэны. І таму, калі параўнаць да 2020 году, сапраўды рост вельмі вялікі. Калі паглядзець на студзень-верасень, то тут плюс 32% ў цэлым па экспарце, па імпарце плюс 31%. Гэта вельмі вялікія лічбы. Ці гэта азначае, што у бліжэйшым часе ўсё зменіцца? Ці ізноў жа тое, што вы кажаце, што гэта марафон? Марафон на якім мы кіламетры? На 5-м, 10-м ці ўжо да 40 набліжаемся? Сапраўды, экспорт за 9 месяцаў вырас на 30%. Калі паглядзець, наколькі рос аб'ём фізычны, а наколькі раслі цэны, то бачна, што рост абумоўлены перадусім ростам цэнаў. То бок не беларускія прадпрыемствы, асабліва тыя дзяржаўныя, асабліва тыя, якія пад санкцыямі, нарасцілі свой экспорт, знайшлі новыя рынкі. Не. Выраслі цэны на нафтапрадукты, а Беларусь пастаўляе нафтапрадукты, выраслі цэны на іншыя энергетычныя ці там вось сыравіну, як калійныя азотныя ўгнаенні, і праз гэта вырас беларускі экспорт. На якім мы зараз кіламетры? Складана гэта ацаніць, пакуль марафон не скончаны, але мы бачым, што склаўся ўжо кансэнсус дэмакратычных краін, што гэта ўжо трэці раз, калі захад каардынуецца і аднамомантна уводзіць санкцыі. Так было ў чэрвені, месяц пасля вось гэтага інцыдэнту з самалётам, калі Еўрасаюз, Великабрытанія, Нарвегія, іншыя краіны далучыліся да 4-го пакету санкцыяў. Так было ў жніўні, на гадавіну беларускіх выбараў, калі ЗША, Канада, Великабрытанія ўводзіла санкцыі. І таксама цяпер. Гэтыя санкцыі яны крышачку адрозніваюцца паміж сабою, але яны ўзаемадапаўняюцца. І гэта паказвае, што рэжым ўжо таксічны для ўсіх заходніх партнёраў, і гэта таксама робіць яго таксічным для расійскіх партнёраў, для кітайскіх партнёраў, для іншых. То бок з ім не хочуць мець справу ўжо амаль што ніхто. Беларускія МЗС, Міністэрства замежных справаў, яшчэ сёння з раніцы гаварыла пра тое, што у адказ будуць жорсткія, асіметрычныя, але адэкватныя захады. У мяне тады ўзнікала да вас пытанне, гэта як? Але ўжо пасля абеда, пасля нарады ў Аляксандра Лукашэнкі, які вельмі шмат гаварыў пра санкцыі, выйшаў ягоны прэм'ер Галоўчанка і патлумачыў нам гэта як. Пагэтаму давайце разам паслухаем, што кажа Галоўчанка, хаця падрабязнасці гэта надалей сакрэт, як можна паглядзець. Мы неоднократно предупреждали партнеров о том, что не стоит этого делать, потому что, во-первых, это нелегитимно, во-вторых, от этого страдают граждане страны, о которых якобы они пекутся, предприятия и так далее. Но, тем не менее, решения эти приняты. Несколько раз мы не применяли жестких ответных мер, надеялись на то, что будет определенное благоразумие проявлено. Оно не было проявлено, поэтому мы подготовили и в ближайшие дни ведем пакет ответных мер реагирования экономического. Ось так кажа Галоўчанка, будзе нейкая рэакцыя, але як афіцыйны Менск можа рэагаваць? Мы ўжо бачылі, як можа рэагаваць вось міграцыйным крызісам. Так? То бок законнымі механізмамі ў рэжыма практычна няма спосабаў, бо памер беларускай эканомікі ў параўнанні да памеру вось гэтых краін, якія ўводзяць санкцыі, то бок 27 краін Еўрапейскага Саюзу, Великабрытанія, ЗША, Канада, часам далучаюцца іншыя краіны еўрапейскія, напрыклад, Нарвегія, Сербія і іншыя балканскія краіны, то бок гэта парадка больш ад 30 до 40 краін, якія ўводзяць гэтыя санкцыі. Гэта як слон і моська, так? І, канешне, моська можа крычаць на слана, і што зараз затапчу цябе, слон, затапчу. Але можа стварыць вельмі вялікія непрыемнасці, як у выпадку міграцыйнага крызісу. Праўда. І мы бачым, што гэта адзін з тых выпадкаў, калі Лукашенко наткнуўся на коса трапіла на камень. Так? У яго не атрымалася прымусіць еўрапейцаў пайсці на дыялог. Але цягам некалькіх месяцаў папсаваў нервы.
Нервы І жыцці людзей таксама забраў. Напэўна, так, папсаваў жыцці людзей, тых, што былі на мяжы. Але еўрапейскія палітыкі, амерыканскія палітыкі, яны сталі плячом да пляча з польскімі, літоўскімі ўладамі і вырашылі, што ну, вось тут трэба адказваць жорстка, і між іншым гэтыя вось пакеты санкцый, якія агучаны былі ўчора, гэта ў тым ліку адказ на міграцыйны крызіс. Што застаецца ў рэжыму? А застаюцца яшчэ тэрарыстычныя метады змагання, так? Ну, можна, напрыклад, захапіць у закладнікі амбасадараў краін Еўрапейскага Саюзу. Можна, напрыклад, узарваць атамную электрастанцыю ў астраўцы, так? То вось застаюцца такія спосабы рэагавання. Адабраць, там, спыніць транзіт газу расійскага, так? Ну, гэта таксама, як бы, Расія вельмі жорстка на гэта адрэагуе. Спыніць таварапатокі, па-першае, гэта непасрэдны кошт для беларускай эканомікі, бо Беларусь карыстаецца праз тое, што мы з'яўляемся транзітнай краінай. Але гэта таксама будзе вельмі моцны удар для Кітаю. Так? Кітай таксама зможа паставіць Лукашэнку на месца. Лукашенко шмат ад каго залежны, зрэшты адрэагаваў на санкцыі і Уладзімір Макей. МЗС намякае на дыялог з Захадам, але таксама перад гэтым абвінавачвае ў цынізме і крывадушшы, называючы Захад вінаватым у міграцыйным крызісе. І вось што ў дадзенай сітуацыі кажуць. Спехам падрыхтаваныя апалагетамі санкцыйнай палітыкі псеўдааргументы аб падрыве міру і бяспекі ў Еўропе і тым больш аб эксплуатацыі уразлівых мігрантаў. Абсалютна беспадстаўныя. Пры гэтым Уладзімір Макей правёў ўсё ж такі такую адну сустрэчу ў Стакгольме на сустрэчы АБСЕ, дзе таксама і Святлана Ціханаўская правяла шэраг сустрэчаў. Вось. І пасля гэтага ўжо міністр замежных справаў Угоршчыны таксама зрабіў пэўныя крокі, як мы змаглі назіраць, пра тое, што венгерскія войскі могуць з'явіцца на ахове межаў з Беларусю, бо міграцыйнае пытанне для Угоршчыны тут не можа быць пытаннем для маніпуляцыяў. То бок у Еўропе ўжо няма тых, хто гатовы слухаць гэтую хлусню Макея. Так, все больш і больш прыкладаў таго, што ў Еўропе ўжо не засталося лаббістаў, якія здольныя пераканаць еўрапейскіх палітыкаў, каб ісці на саступкі рэжыму. Раней, калі вы ўзгадаеце, да 20-х году у Лукашэнкі вельмі эфектыўна атрымлівалася знаходзіць вось такі баланс паміж усходам і захадам. Так? Калі захад прыцісняў, Лукашенко уцякаў да Расіі, калі Расія прыціскала, ён уцякаў на захад. Так? Зараз не атрымліваецца. Што б там Макей не рабіў, што б Галоўчынка не заяўляў, што б Лукашенко не казаў. Захад застаецца цвёрдым, захад падтрымлівае кантакты з беларускім дэмакратычным рухам і, наадварот, вельмі дыстанцуецца ад беларускіх так званых афіцыйных уладаў. Так? Як вы бачыце, за апошнія вось колькі прайшло месяцаў ад выбараў. 16 месяцаў за гэты час Лукашенко сустрэўся з кіраўнікамі толькі з кіраўніком Расіі, тады як фізычна прынамсі, тады як Святлана Ціханаўская сустрэлася з кіраўнікамі парадка 40 еўрапейскіх і іншых развітых краін. Пакуль Расія працягвае гэтае падтрыманне, але праблемы, як кажуць эксперты, могуць узнікнуць таксама і ўнутры краіны, напрыклад, з валютнымі аперацыямі, альбо пытанне дзяржаўнага доўгу, ці апошняе напрыканцы вельмі коратка, ці дэфолт у гэтай сітуацыі рэальна. Пакуль што рана пра гэта казаць. Дзякуючы добрым вынікам экспарту, беларускі рубель стабілізаваўся ўвесь год, стабілізаваліся таксама золатавалютныя рэзервы. Але трэба заўважыць, экспарт вырас на 30%, а фінансавыя паказчыкі беларускіх прадпрыемстваў па-рознаму. У некаторых выраслі, але ў цэлым, канешне, сітуацыя даволі дрэнная. Няма грошай на падвышкі заробкаў, прыходзіцца звальняць людзей, няма грошай на мадэрнізацыю інфраструктуры, таму што еўрапейскія банкі больш не фінансуюць вось такія праекты ЕБРР і Еўрапейскі інвестыцыйны банк. І ў цэлым, калі глядзець доўгатэрмінова, то недавно
нядаўна прадстаўнік адміністрацыі прэзідэнта хваліўся, што ў Беларусі самы лепшы паказчыкі эканамічныя за 12 гадоў. Дык вось, беларуская эканоміка зараз за 10 месяцаў вырасла на менш, чым 2,5%, тады як свет вырас на 6%, Польшча вырасла на 5%. А на наступны год гэты разрыў толькі павялічыцца. Беларуская эканоміка вырасце прыкладна на 1, можа нават на менш процентаў, а Расія, Украіна, Польшча, іншыя нашыя суседзі, яны будуць расці па 4, 5 і 6%. Кажа Алесь Ляхновіч, прадстаўнік кабінету Святланы Ціхановскай па эканоміцы, які быў у нас у студыі. Дзякуй, спадар Алесь. Мы ж працягваем нашу працу. Сумленне, законнасць і здаровы розум. Гэта не пра лукашэнкаўскі суд. Вольгу Залатар пакаралі 4 гадамі калоніі нібыта за стварэнне экстрэмісцкага фармавання і арганізацыі грубага парушэння грамадскага парадку. Сталічная суддзя, гэтак званая Анастасія Папко, зачытала вырак на працягу 1,5 гадзіны. Пасля гэтага наведвальнікі суда выразілі солідарнасць з палітзняволенай. Милиция не одергивала. Я думал, что начнется сразу так жестко выталкиваться. Нет, не одергивала. Люди буквально по паре слов сказали так, громко, не подходя к клетке. Вот. И, понятно, что постепенно всех выводили, но было возможности там какие-то жесты показать ей ободряющие. И она там где-то полминуты переглядывалась со своим отцом, ксензом Александром. Вот, крестное знамение совершила. Падчас суда сваёй віны Вольга Залатар не прызнала, і яна сведчыла, што яе збівалі і катавалі пасля затрымання. Ні следчы камітэт, ні суд на гэта ўвагі не звярнуў. Адваката пазбавілі ліцэнзіі, а пракурорка Жанна Баранова прасіла пакараць палітзняволеную яшчэ мацней 5 гадамі калоніі. Адметна, што чаты Ждановіча сёння і Ждановіча 2020, клуб любителей песен Цоя, у стварэнні якіх абвінавацілі Вольгу Залатар, былі прызнаны экстрэмісцкімі праз 7 месяцаў пасля ейнага затрымання. Раней каля 70 каталіцкіх святароў падпісалі хадайніцтва ў следчы камітэт аб спыненні крымінальнага пераследу Вольгі Залатар, якая мае 5 непаўнагадовых дзяцей. Вось такія спадарства навіны, і ў працяг гэтай тэмы ў Полацку затрымалі маці анархіста Рамана Халілава. ГН Ахціян адвезлі ў Менскі ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна як падазраваную ў крымінальнай справе. Раман Халілаў распавёў нам раней, што лічыць затрыманне маці спробай псіхалагічнага ціску на яго самога, бо 16 крымінальных справаў ёсць супраць яго, а паводле праваабаронцаў супраць ГН Ахціян завялі крымінальную справу за грубае парушэнне грамадскага парадку. Безумоўна, ніякага дачынення гэта ўсё да рэчаіснасці не мае. Уласна, Раман Халілаў, сын затрыманай палітвыцякач, ужо цяпер з намі ў студыі. Вітаю. Здравствуйте. Спадар Раман, што вядома на гэтую хвіліну, што адбываецца з вашай маці? На данный момент она находится на Акрестино, является фигурантом уголовного преследования по статье 342 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Мы работаем над тем, чтобы у нее был адвокат, у нее уже был первый допрос, на котором она не признала свою вину. И как-то вот так. Мяркуеце, што гэта можа быць звязана з вами? Я так не считаю, это уже, в принципе, появились доказательства в одном из телеграм-каналов, которые контролируют сотрудники органов внутренних дел в Беларуси. Прямо написано, что родители ответят за поступки своих детей. Это, в принципе, не скрывается. Поэтому у этого уже фактически есть доказательства, это не только мое мнение. Супраць вас открыто 16 артыкулах, так, справа? Ці як гэта выглядае? Ці 16 справаў адразу? Это не совсем 16 дел, это одно большое дело против организации «Революционное действие». Это анархистская организация в Беларуси и в Украине. По ней порядка больше 10 человек проходят фигурантами, из них 10 находятся в СИЗО в Минске, среди них правозащитница Марфа Рабкова, Александр Фрацкевич, Кихира Гаевский-Ханада, Андрей Чепик и другие. Собственно, я тоже являюсь фигурантом этого дела. В нем, да, находится порядка 16 статей.
самых разных. И я вот, получается, тоже по ним прохожу. Што тычыцца экстрэмісцкіх рухаў у Беларусі экстрэмістаў, гэта заўсёды выклікала нейкую такую асаблівую і ўвагу і рэакцыю тых, хто трымае ўладу. Чаму такія небяспечныя? Я думаю, во многом это связано с тем, что анархисты были достаточно организованы всегда в Беларуси, выступали на стороне как бы народных интересов. И, в принципе, многие из групп никогда не скрывали, что в случае каких-то масштабных социальных протестов будут выступать на стороне народа. И я думаю, действующий режим прекрасно понимал, что радикальная, неконтролируемая сила, неподконтрольное правительству, может выступить хорошим катализатором на протестах и помочь им добиться какого-то успеха. Пасля апошніх выбараў дэмакратычныя сілы ўвесь час паўтаралі, што мы за мірныя перамены, мы за мірныя перамены. Але вы гаварылі, вашыя рухі гаварылі, што тут не да мірных хіба пераменаў павінны быць больш радыкальныя нейкія крокі, так? Да, в принципе, было достаточно нам очевидно, что какое бы количество людей не вышло на улицы Минска или любых других городов Беларуси, режим от этого не сдастся, не отступит. Ну, потому что об этом даже говорит история. Я не знаю примеров авторитарных режимов, которые бы свергались мирно. То бок, калі вы глядзіце на сённяшнюю сітуацыю ў Беларусі, то не бачыце магчымасці мірных зменаў? К сожалению, нет. Я вижу какой-то трансфер власти, к которому может быть принужден действующий режим. Можно ли это считать мирными переменами? Ну, не знаю. Когда больше 10 человек в прошлом году отдали жизнь за это, я это не считаю мирными переменами. З іншага боку, прапаганда ўвесь час паўтарае, што вы хочаце як на Ўкраіне, вы хочаце, каб у нас так было, вы хочаце, каб кроў пралівалася. Увесь час вось гэта застрашванне. І ў мяне тады да вас гэтае пытанне. Ну, кровь уже пролилась. Если мы будем смотреть на факты, то, несмотря на то, что белорусские протестующие были в высшей степени, наверное, мирные в прошлом году, кровь уже пролилась. И если мы даже не будем смотреть на это, а как же люди, которых пытают в СИЗО, люди, которые находятся в пыточных условиях, получают огромные сроки лишения свободы, я считаю, это тоже неприемлемо. Поэтому... К сожалению, вопрос стоит в том, что наш оппонент, власть, она будет применять насилие вне зависимости от того, будем мы за него. Як на гэта адказваць? К сожалению, я не знаю других способов, как остановить другое насилие, кроме как ответное насилие. К сожалению, как бы действительность она такая. При этом это не дает, конечно, никаких гарантий того, что, применяя белорусские протестующие в прошлом году насилие, протесты бы закончились каким-то оглушительным успехом. Возможно, оружие применялось бы более активно, было бы больше погибших, но, к сожалению, в политике в принципе не существует гарантированных методов. Поэтому все вопрос риска. Калі казаць сёння, то хтосьці знаходзіцца за кратамі, у тым ліку і з анархісцкіх рухаў, хтосьці знаходзіцца, як вы, у эміграцыі. Что далее? На самом деле, к сожалению, горизонт планирования, он очень сильно сократился, потому что мог ли кто-то из нас 9 месяцев назад предположить, что посадят в Минске самолет с Романом Протасевичем? Думаю, нет. Мог ли кто-то из нас полгода назад предположить кризис миграционный, созданный на границе? Я думаю, тоже нет. Поэтому планировать достаточно тяжело. Я думаю... Экономическое давление, в том числе, которое оказывается на белорусский режим, собственная неуверенность в том, что они контролируют ситуацию на улицах, будет все больше толкать режим на какое-то сотрудничество с Российской Федерацией. И, возможно, за счет нее каким-то образом в далеком, относительно далеком будущем, то есть не в следующем году точно, осуществить какой-то трансфер или вид трансфера, какую-то иллюзию трансфера власти. Дзякую вам за гэтую размову. Кажа гаспадарства Роман Халілаў, сын затрыманай і палітуцякач. Маці апынулася за кратамі, і тут меркаванне наўпроставае, што гэта пераслед за дзейнасць сына. Змяняем тэму. Сёлета ў Нямецчыне прайшлі парламенцкія выбары. Па выніках аформілася кіроўная кааліцыя і новы ўрад. Ангела Меркель пасля 16 гадоў пакідае пасаду канцлера. Прыйшоў час
аддаць уладу і палітычны кіраўнік спакойна сыходзіць. Ангела Меркель паводле традыцыі зладзілі ганаровае развітанне. Вайсковы аркестр на ейнае уласнае жаданне заграў 3 мелодыі. Хрысціянскі гімн «Вялікі Божа, мы цябе славім», а таксама песню кіназоркі 50-х гадоў Хільгерт Кнеф «Для мяне прольецца дождж чырвоных руж» і шлягер 70-х «Ты забыў каляровую пленку» панк-рокерши з ГДР Ніны Хаген. Спадарства, давайте паглядзім, як развітваюцца шматгадовым лідарам моцнай дэмакратычнай краіны. Дарагі Оляф Шольц, я жадаю вам і ўраду Нямецчыны на чале з вамі усяго найлепшага, удачы і вялікіх поспехаў. Я перакананая, што мы можам працягваць ствараць будучыню, калі не паддамося незадаволенасці, зайздрасці ды песімізму. А як ужо я казала у іншым месцы 3 гады таму, распачнём працу з радасцю ў сэрцы. Зноў адмена запланаваная на сёння эвакуацыйны рэйс з Менску ў Ірак не адбыўся, але ў раскладзе нацыянальнага аэрапорту на заўтра з'явіўся рэйс у Эрбіл, сталіцу іракскага Курдыстану. Чакаецца, што на рэйсе ў Эрбіл паляцяць больш за 400 пасажыраў. Раней авіякампанія «Ираки Airways» і Менскі аэрапорт адмянілі некалькі вывазных рэйсаў, каб сабраць на борт паболей людзей. Апошнім разам на радзімую эвакуявалі таксама болей як 400 чалавек. Агулам Беларусь пакінулі ўжо больш за 2000 замежнікаў, якія прыляцелі ў краіну паводле турыстычных візаў, а пасля намагаліся ўцячы ў еўразвяз. Тым часам польскія памежныя службы паведамляюць аб чарговых падобных спробах, але мігранцкіх атак на памежную агароджу становіцца ўсё меней, як і колькасці людзей, што ў іх удзельнічаюць. Сёння у паплаўцах на польска-беларускай мяжы адкрыўся так званы пункт-кантэйнер. Па сутнасці прэс-цэнтр, дзе журналісты змогуць атрымліваць інфармацыю наўпрост ад адпаведных службаў. Гэтаксама журналістам дазволяць працаваць у закрытай раней для іх памежнай зоне. А гэта спадарства азначае, што і нашыя журналісты таксама змогуць дабрацца на мяжу і распавядаць пра ўсе падрабязнасці, што там адбываецца. Сёння яшчэ адзін важны дзень, бо адзначаецца Міжнародны дзень інвалідаў. Гэта дзень, які адзначаецца, быў заснаваны Арганізацыяй Аб'яднаных Нацыяў амаль 30 гадоў таму, каб прыцягнуць увагу да праблемаў людзей з інваліднасцю. Безумоўна, гэта праблема, з якой сутыкаюцца і ў Беларусі. І ўжо цяпер з намі на сувязі вазочнік з Ліды, падарожнік, блогер Саша Аўдзевіч.
Вітаю, Саша. Привітання. Саша, апошні раз, калі мы размаўлялі ў нашым эфіры, вы знаходзіліся ў Турцыі, вось, на вашым ровары. А цяпер дзе вас шукаць? Дзе вы даехалі? Цяпер я нахожуся на острове Тенерифе. Гэта остров, шпанскі остров. Ну, гэта не Іспанія. Ну, я не тлумачу сябе як не Іспанія. Зараз на гэтым острове, і гэта была my first final destination. Гэта была моя первая остановка, дзе я планаваў ужо мусі за некалькі месяцаў зрабіць першы інклюзіўны кофе-поінт пасля Мінску. Бо як я мару, як я планаваў, як я думаў, першы поінт мы зрабілі ў Мінску. І перад гэтым я вельмі много штудзіраваў інтэрнэт, Google і ўсё, але такога поінта, як знаходзіцца ў Мінску, дзе работают only people with disabilities, only инвалиды, вазочники, я не знайшоў нідзе. І тут я планирую зрабіць second one. То бок ёсць такая мара, ёсць такі план, каб свет гэты рабіўся больш інклюзіўным, але таксама, Саша, калі коротка гаварыць, гэта з аднаго боку вельмі вартыя, вельмі файныя ідэі, але з іншага боку ёсць і шмат праблемаў для людзей з інваліднасцю ў Беларусі. Калі коротка, то якія самыя галоўныя? Самая галоўная праблема для інвалідаў Беларусі, ну, як я гэта разумею, гэта даступнасць асяроддзя. Першае, гэта даступнасць асяроддзя, бо, напрыклад, сёння я знаходжуся ў Беларусі і хочу. У меня есть проект, які, я буду говорить по-русски, который поддерживается, скажем, Министерством экономики. И сегодня я, как, скажем, человек, который выиграл грант там 50 тысяч евро от Министерства экономики Беларуси, хочу попасть в Министерство экономики Беларуси. Это невозможно. Ну, типа, вообще невозможно, самостоятельно. И у меня рождается такой маленький тролль, который говорит: в смысле? То есть вы до этого еще не использовали никакие пандусы, ничего, и они такие: нет, нужно здесь пождать какого-то человека, который вам поможет сюда попасть, а иначе 100 тысяч ступенек. Вот примерно в таком ключе. Но это было первое, что меня сподвинуло, наверное, действовать дальше, потому что любой грант, который одобряется при помощи этого министерства, ну, в дальнейшем исполняется при помощи местного НГО, тем не менее исполняется при помощи министерства, требует подписания в этом самом министерстве. А оно недоступно. То бок атрымліваецца, што недаступна таму, што ёсць куча нейкіх бюракратычных праблемаў, а тое, што праблемы рэальных людзей ёсць, узнікаюць, з якімі вы ў прыватнасці сутыкаецеся, гэта мала кагосьці цікавіць. Саша, вельмі цешуся, што вы добра пачуваецеся, што вы даехалі да вашага нейкага пункту і, напэўна, у хуткім часе з'явяцца новыя планы, новае падарожжа. Безумоўна, мы будзем за ўсім гэтым сачыць. Саша Аўдзевіч, вазочнік з Ліды, які цяпер знаходзіцца спадарства на Канарах, а мы ўвесь час сачылі за гэтым падарожжам, распавядалі пра гэта, і было вельмі цікава, як жа гэта падарожжа будзе
адбывацца. Пакуль няма сродкаў і бюракратыя вялікая вось такімі справамі, ажно 17 рэзідэнцыяў у розных кутках Беларусі, эксклюзіўны аўтапарк на мільёны долараў, элітная авіятэхніка і багата іншай раскошы у адзінаасобным уладанні ў Лукашэнкі. Сам ён сцвярджае, што шматлікія аўтамабілі ды байкі нібыта падарункі, якія належаць народу, то бок усім нам. Але аб'яднанне «Байпол» высветліла, гэта самы сапраўдны хабар. Байпол проанализировал сведения из базы данных АИС «Гаи-центр», взломанной киберпартизанами, и установил, что главный борец с коррупцией одновременно является главным в стране коллекционером авто и мототехники. Только за последние 5 лет различные физические и юридические лица безвозмездно и, разумеется, конечно же, бескорыстно поднесли ему в дар 31 транспортное средство на несколько миллионов долларов США. А если точнее, то по нашим подсчетам, согласно ценам по состоянию на октябрь этого года, стоимостью в 6 миллионов 181 тысячу долларов. Бывший чиновник, а теперь прикорытный бизнесмен, торгующий оптом, нефтепродуктами и сигаретами. Владелец так нелюбимой белорусами торговой сети «Табакерка». За последние 5 лет Алексин подарил своему благодетелю в президентском кресле аж 9 транспортных средств общей стоимостью не менее чем на 2 миллиона 262 тысячи долларов США. Впрочем, как и положено лидеру рейтинга взяткодателей, олигарх Алексин не ограничился перечисленными подарками. Будучи на посту генерального директора ОДО «Белнефтегаз», которое для обхода санкций затем было переименовано в БН «Гарант», Алексин подарил своему хозяину еще 4 автомобиля на общую сумму 322 тысячи долларов США. Общий стоимостный эквивалент любви Алексина к диктатору составил не менее 2 миллионов 584 тысяч долларов. Щедрый вассал, что тут скажешь? Я могу вам сказать, у меня достаточно добрых, хороших людей, для которых 10 тысяч или 20 тысяч долларов не деньги. Кененбаева Айжан Болатбековна, жена Максима Бакиева, который, кстати, приходится старшим сыном, находящимся в международном розыске, беглому экс-президенту Кыргызстана Курманбеку Бакиеву. В 2018 году в автопарке Лукашенко появился знаменитый Mercedes Maybach S600 Pullman Guard. Базовая стоимость авто составляет не менее 1 миллиона 400 тысяч евро. Кроме указанного авто, Айжан Кененбаева поднесла в дар душителю белорусского народа мотоцикл Harley Davidson 2018 года выпуска за 26 500 долларов США. Итого, общая сумма взяток от семьи Бакиевых составила не менее 1 миллиона 600 тысяч долларов США. Вряд ли возможно представить такую ситуацию, что кто-либо еще из государственных служащих в сегодняшней Беларуси, кроме самого дряхлеющего мздоимца, сможет хоть иногда воспользоваться всей этой роскошью, формально переданной в доход государства. Ведь, как говорится, подарки не отдарки. Да и лапы у белорусского самозванца сгибаются лишь в одну сторону – к себе. У меня кроме Беларуси ничего нет. І, уласна, Олег Талерчык з ініцыятывы «Байпол» ужо з'явіўся ў студыі. Вітаю, спадар Олег. Добрый вечер. Вы гаворыце, што Александр Лукашенко тут галоўны карупцыянер, а ён кажа вам у супраціў, што ў яго нічога няма, ніякага багатства. Слова супраць слова, але калі глядзіш на гэтыя карцінкі і гэтыя мільёны долараў, ну то верыць больш вам даводзіцца. Хто пераважна даваў гэтыя хабары? Бо на першым месцы у гэтым спісе я бачу ў вашым расследаванні гэта Алексей Алексин. Да, ну, первое, что хочу заметить, он говорит не нам, не Байполу, он говорит белорусскому народу о том, что он самый честный президент во всем мире. Самы чэсны, але пры гэтым вы падлічылі, што вось гэтых толькі хабараў
транспартам, транспартнымі сродкамі больш за 6 мільёнаў долараў. 6 миллионов 181 тысяча долларов, паводле ваших подсчетов. Это приблизительная цифра. Цены взяты из интернета, взяты минимальные цены на те автомобили, на те модели, которые указаны в списках гаража Службы безопасности президента, которые имеют регистрационные знаки и зарегистрированы за этой службой официально по автоматической информационной системе ГАИ-центр. Уласна, я памятаю, што калісьці, калі Віктор Янукович, прэзідэнт Украіны, ўжо былы уцёк у Расею і пакінуў тое, што мог забраць, забраў, але вельмі шмат усяго пакінуў у сваёй рэзідэнцыі ў Міжгір'і пад Кіевам. Мы тады туды ездзілі, і там таксама адным з такіх момантаў месцаў гэта быў гэты аўтапарк. Ягоная калекцыя аўтаў, некалькі дзесяткаў самых розных рэтра і не толькі рэтра аўтамабіляў. Ці таксама будзе з чаго стварыць гэты музей пазней у рэзідэнцыі Лукашэнкі? Но я не думаю, что следует эти экспонаты помещать в музей. Их надо реализовать и пустить на благо государства. Продать, то бок. Да. Калі гаварыць вось пра гэтыя змаганні з карупцыяй, вы там узгадваеце таксама ў вашым матэрыяле, што Александр Лукашенко прыходзіць да ўлады на хвалі змагання з гэтай самай карупцыі, гаворыць пра цвікоў, скрыню, якую там украў, вы паказваеце, Станіслава Шушкевіча, так? Ці яшчэ нешта. Але пры гэтым мы маем 27 гадоў Александра Лукашэнкі пры ўладзе, а карупцыя толькі квітнее. Ну да, вот я только сейчас подумал об этом. Когда он приходил во власть, мне было 16 лет. Я был еще школьником. Я помню этот момент, он даже навещал тот военный городок, где я рос, под Гродно, как кандидат в президенты. А сейчас мне уже 43 года, а он все еще у власти. Я таксама памятаю гэтыя часы, таксама быў тады школьнікам і памятаю гэты прыход да ўлады. Мой дзед, уласна, галасаваў тады за Кебіча, не за Лукашэнку, і тады ўсе казалі, што ён апазіцыйны, цэлая вёска на яго ківала пальцамі. А вось тое, што мы сёння маем, уласна. Таксама тут вы наўзгадывалі вельмі шмат самых разнастайных рэчаў. І цукровую справу, якая была вельмі гучная, а потом раптам знікае. І таксама Белнафтахім вельмі гучна, потом раптам знікае. А гэтыя людзі вельмі ціха потым выходзяць з-пад варты і зноў альбо займаюць пасады, альбо дзесьці ціхенька сабе спакойна жывуць далей. Атрымліваецца, што ўсе гэтыя асобы адкупіліся ад Лукашэнкі? Каб не чапалі? Ну, я привык говорить фактами, но в данном случае трудно представить, почему эти люди освобождены. Они замолили, вымолили прощение. Каким образом вымолили прощение? Всем известно, на сегодняшний день происходит та ситуация, когда крупный бизнес, руководители крупного бизнеса задерживают, в том числе департамент финансовых расследований, а через 10 дней выпускают. И все слышат о том, что люди платят миллионы долларов для того, чтобы выйти на свободу. Это называется как уголовно-правовая компенсация, якобы. Недавно в Уголовный кодекс внесли изменения и внесли такую статью. Но не вся эта уголовно-правовая компенсация, я думаю, проходит через бюджет белорусский. Юрий Чиж, який 9 месяцев за кратами, не доплатил? Скорее всего, там что-то личное. А может, не все достал, все, что имеет. То есть остались еще какие-то нереализованные активы, которые помогут ему выйти на свободу. То есть Александр Лукашенко можа ведаць, што яшчэ дзесьці штосьці ёсць і па гэтаму будзе трымаць до конца? Так это выглядае? Ну, послушайте, 27 лет этот гражданин укреплял свою власть, укреплял целенаправленно, подстроил под себя всю систему органов управления, особенно правоохранительную систему, силовой блок, вооруженные силы. Поэтому он многое знает, и в том числе о тех лицах, которые некогда бегали рядом с ним и путешествовали в различных поездках, были лучшими друзьями.
Альбо разам збіраюць кавуны, як мы таксама можам назіраць на відэа і ў вашым матэрыяле. Тут таксама вельмі цікавы момант з'яўляецца, што вось першую пазіцыю так у вашым расследаванні займае Алексей Алексин. Ну, гэта нафта, банкі, мяса, цыгарэты, кантрабанда, ўсё што заўгодна тут можа быць. Але другая пазіцыя вельмі цікавая у гэтай сітуацыі, гэта сям'я Бакіевых. Ну, да, есть такое. Што тычыцца сям'і Бакіевых, то тут вось гэтая бяспека гэтай сям'і, бяспека самога былога прэзідэнта Курманбека Бакіева, гэта тое, за што ён павінен плаціць увесь час? Не секрет, что в отношении бывшего президента Кыргызстана есть уголовное дело, и Кыргызская республика добивается его выдачи, экстрадиции в Кыргызстан. Неоднократно приходили запросы на выдачу в Республику Беларусь, и неоднократно был дан отказ, в том числе по инициативе Генеральной прокуратуры. Данная семья до сих пор находится на территории Республики Беларусь, пользуется различными материальными благами, очень состоятельные люди, и, как мы сегодня знаем, именно от этой семьи в гараж службы безопасности президента поступил самый дорогостоящий лимузин, бронированный Майбах С-600. Безумоўна, не куплены за ўласныя сродкі таксама, гэта відавочна. Бо што гэтая сям'я можа рабіць у Беларусі, якім чынам зарабляць? Таксама вельмі часта гэтае пытанне, якое зрабілася мемамі, задаецца, Александр Лукашенко схлусіў відавочна, потым Ілон Маск сказаў, што не дараваў ён яму ніякая Тэсла, але Лукашенко казаў, што гэта яму сам Маск падараваў. У вашым матэрыяле мы даведаліся, што гэтая Тэсла падараваў Мікалай Варабей. Действительно, это так. Я подчеркну, что это материалы, не высосанные нами из пальца. Это официальная база данных, которой пользуется МВД. Автомобили зарегистрированы, имеются регистрационные номера, имеется... Этих людей, так, якія падаравалі? Нет, там указана форма сделки, по которой автомобиль перешел в службу безопасности президента. Там два пути. Либо договор дарения, либо договор безвозмездной спонсорской помощи. И прежними владельцами этих транспортных средств, автомобилей и мотоциклов были те люди, которые указаны в нашем расследовании. Это юридический факт, так указано в базах Министерства внутренних дел Республики Беларусь. То бок атрымалася, што гэтая база дзіравая, дзякуючы чаму вы змаглі гэтыя дадзеныя ўсе мець. Хто за гэтую дзіравую базу павінен адказаць сёння? Каму Александр Лукашенко павінен даць па шапцы? А говорю, что мы все знаем, что базы взломаны киберпартизанами, но до сих пор, насколько нам известно, и Совет Безопасности, и МВД отрицают данный факт, якобы ничего такого не происходило. Но мы утверждаем, что та информация, которая получена в том числе нами благодаря киберпартизан, она вот соответствует той информации, которая хранится в этих базах. Ну і калі мы паглядзім на відэаматэрыялы, дзе Александр Лукашенко то тут, то там з'яўляецца на самых розных аўтах, то ўсе гэтыя аўты ёсць, і ўзнікае пытанне... Мы можем номера сравнить с нашего расследования тех автомобилей, которые появляются в средствах массовой информации. Канешне, адкуль яны ўзяліся, гэтае пытанне, ну а вы даеце гэтыя адказы. Яшчэ тое, што прыцягнула маю увагу, там Юрый Чыж, канешне, хіба паскупіўся, толькі $500 000, мог бы і трошкі больш падкінуць. Вось, там ёсць яшчэ і іншыя падарункі, але вось тое, што прыцягнула ўвагу, нават асабісты лекар Святлана так, дае аўта ў падарунак на $190 000. І потым аказваецца, што гэта не зусім яна дае гэтае аўта, а нейкі перападарунак ад расейскага бізнесоўца Тряпачкіна. Да, такая информация ей подарил российский бизнесмен, а данная женщина уже внесла безвозмездно спонсорскую помощь службы безопасности президента. Но я говорю, что вот этот вот гараж службы безопасности президента, в котором стоят все эти автомобили, это исключительно те автомобили, которым пользуется первое лицо, либо его близкие. Те технические автомобили, которые сопровождают в кортедже, все эти джипы, мотоциклы, микроавтобусы тонированные, они зарегистрированы за другой организацией. Поэтому в этой организации исключительно те автомобили, которыми пользуется первое лицо. Это так называемое первое лицо.
Абсалютны такі эксклюзіў. Калі вы глядзіце, аналізавалі гэты матэрыял, прыглядаліся да гэтых аўтаў, да гэтых фігураў і гэтак далей. Па гэтым аўтапарку мы можам па сутнасці характарызаваць такіх сур'ёзных кітоў, гульцоў у беларускай палітыцы і крышачку менш важных пешак таксама. Но тут нет особой новости. Эти фамилии, они всегда на слуху. Алексин, Воробей, все на слуху. Тут Баскин, Басков и иные персонажи. Але ў Баскова гэта падарунак неяк малаваты, на 52 тысячи долларов. Ну, видимо, он не очень разбирается в автомобилях, подарил только такую машину. И все мы знаем, что в Республике Беларусь проблема с антимонопольной службой, и что некоторые бизнесмены, они равнее других и имеют преференции на рынках нашей страны. И зарабатывая тем самым баснословные деньги. З'яўляецца таксама такая фраза ў вашым расследаванні з ЕПАМа Карл Роб. Ён нічога не даваў, нібыта з уласнай волі Александру Лукашэнку. А што гэта азначае? Што калі сам не даеш, то і маеш грошы, то ў цябе проста забяруць? Ну, в нашей истории не раз было, когда ты пересекаешь границу Республики Беларусь на каком-нибудь автомобиле, либо мотоцикле, который представляет интерес. Таможенная служба наша действует очень скрупулезно и в любом случае может отобрать. Но в данном случае этот автомобиль перешел в гараж по той же схеме. Каким образом один из участников совета директоров данной компании передал автомобиль, точно не знаем. Предположили, что он был вынужден это сделать. Гэты спіс, які вы склалі, такі топ-10, можна працягваць? Всего на сегодняшний день за этой службой зарегистрировано 31 транспортное средство. То бок яшчэ дзесятка, гэта яшчэ не ўсё, што можна атрымаць. Александр Лукашенко пры гэтым цвердзіць, што ўсё належыць дзяржаве. Вось гэта таксама ўласна пытанне. Вось яны 17 рэзідэнцый, а вы ўсе іх маеце, таксама ўсё, што ў іх, я сыйду, яно застанецца вам. Каму гэта нам? Формально такие утверждения везде звучат, но, повторюсь, этими автомобилями, этими мотоциклами никто не пользуется, кроме того лица, кому они предназначались в качестве подарка, в кавычках. И так всю страну можно приватизировать и говорить, что я ничего не имею, но при этом запускать руку в карман всей страны, в бюджет, в гаражи, в резиденции, делать что угодно. И при этом громко заявлять, что у меня ничего нет. Потому что это все принадлежит мне, в том числе и люди. Вы послушайте риторику, какую используют каналы пропагандистские и какую он задает риторику. Эти беглые. В Республике Беларусь, в истории Беларуси, в Великом княжестве Литовском никогда не было крепостного права. У нас не было рабства, у нас не было беглых. Раптам у Александра Лукашэнкі яно з'явілася, а гэтыя самыя беларусы, якім нібыта ўсё належыць, нават пальцам да гэтага аўта не могуць дакрануцца. Вы, спадар Олег, увесь час гаворыце, я карыстаюсь фактамі, я прытрымліваюсь літары закону і гэтак далей. На колькі гадоў турмы у гэтых хабарах набраў Александр Лукашенко, калі пра факты? Максимальный срок по статье 430, части 3, по-моему, 15 лет, если мне не изменяет. Усяго? Лишение свободы. Ну, в нашей стране это не так, это особо тяжкое преступление, но есть более страшные преступления, в том числе и на счету тех представителей, которые сегодня якобы называют себя властью Беларуси. Напрыканцы нашай размовы, спадар Олег, традыцыйнае ўжо пытанне, як у вас развіваецца ваш план перамога? План наш набирает обороты, работа идет серьезно. Мы о том, что не можем подробности говорить о плане, но еще раз повторю, идет работа с мобилизационными ресурсами. Мы сейчас непосредственно общаемся с людьми, узнаем их навыки, способности и материально-техническую их оснащенность. План перамога живет, работает и прогрессирует. Вот что и есть надея, есть оптимизм в этом плане. Иначе бы мы не занимались бы тем, чем занимаемся. Дзякую вам за гэтую размову. Олег Талярчык, ініцыятыва «Байпол», і чакаем новых расследаванняў, бо заўсёды гэта цікава і нам, і нашым гледачам. Дзякуй за прыход у нашу студыю. А ў нас, спадарства, яшчэ адна тэма. Сёння прэм'ера ў Варшаве па апавяданню Владзіміра Сарокіна «Насця» на варшаўскай сцэне выстаўляецца спектакль. Рэжысёр беларускі, акторы
і расійскія, і украінскія, і беларускія, такі вялікі склад. І на месцы ў тэатры ў гэтыя хвіліны працуе наш журналіст Вітаўт Сеўчык. Вітаўт, вітаю. І як праходзіць прэм'ера? Бо, напэўна, выцягнулі цябе наўпрост з залі. Вітаю, Сергей. Добрый вечар, шановное гаспадарства. Ну, сапраўды, я быў вымушаны выйсці з залі, і акурат за маю спіною яна знаходзіцца. Гэта малая зала паўсюднага тэатру ў Варшаве, і спектакль усё яшчэ трывае. Зала цалкам запоўненая. Сергей, як ты ўжо зазначыў, гэта спектакль, альбо, можа быць, больш правільна нават сказаць, напрацоўка спектаклю, бо гэта такі шкіц. Паводле апавядання Уладзіміра Сарокіна, расейца Насця. Само па сабе гэтае апавяданне, яно лічыцца такім, можа, нават і кантраверсійным. Яно можа ўзбуджаць вельмі розныя эмоцыі і нават гідлівасць у сваёй форме, але сэнс гэтай формы – гэта, уласна, паразважаць над гвалтам, над тым, да чаго людзі могуць дайсці, калі яны не паважаюць адно аднаго, да чаго яны могуць дайсці менавіта ў сваёй такой нянавісці, і гэтаму таксама прысвечаны гэты спектакль на падставе апавядання Сарокіна. Спектакль, гэты шкіц спектаклю праходзіць паводле рэжысуры беларуса Юрыя Дзівакова, таксама чацвёра актораў беларусы. І вось акурат у гэтай залі сёння сабраліся як палякі, гэта таксама і прадстаўнікі беларускай дыяспары. Нямала таксама я сустрэў беларусаў, якія былі вымушаны сюды прыехаць. Зрэшты, як і сам Юрый Дзівакоў і некаторыя акторы, яны таксама былі проста вымушаныя прыехаць у Польшчу для таго, каб працягнуць сваю працу, каб увогуле неяк нармальна жыць, працаваць, не баяцца таго, што іх могуць за іхную працу звольніць альбо нават кінуць за краты. І сам гэты спектакль таксама ён зрэалізаваны дзякуючы дапамозе бюджэту гарадскога горада Варшавы. Адмыслова ёсць пэўная частка грошай, прызначаная для падтрымання беларускіх актораў, людзей культуры, якія падвяргаюцца рэпрэсіям на радзіме. Наконт рэпрэсіяў на радзіме, на вялікі жаль, гэта ўсё застаецца яшчэ актуальным. Мы бачым, як беларускае жыццё культурніцкае віруе, як яно выражаецца за мяжою, як ёсць магчымасць у беларусаў прыйсці ў тэатр, таксама паглядзець у віртуальнай прасторы, чаго варты толькі YouTube-канал купалаўцаў. Тым часам, што мы маем у нашай айчыне, ну вось літаральная навіна сёння пра тое, што канцэрты, дабрачынныя канцэрты ў беларускай дзяржаўнай філармоніі, якія былі прымеркаваныя да сусветнага дня памяці Халакосту, адмененыя паводле даносу. А данос быў такі, што вось гэтыя дабрачынныя канцэрты пойдуць грошы адтуль нібыта апазіцыянерам, а канкрэтна гарадзенскаму хоспісу, які дапамагае хворым дзецям неяк усё ж такі ў гэтым жыцці, дапамагае таксама іхнаму лячэнню, іхнай рэабілітацыі. Вось такія навіны, шаноўнае гаспадарства, і таксама адна з такіх вельмі свежых звестак ад Сергея Будкіна, старшыні фонду беларускай культурнай салідарнасці, гэта тое, што вось гэтыя спісы на звальненне таксама распаўсюджваюцца на культурныя установы. З той самай беларускай дзяржаўнай філармоніі збіраюцца дзясяткі людзей звольніць, таксама з нацыянальнага архіву, з іншых установаў музеяў у прыватнасці. Агулам больш за 150 чалавек ёсць у спісах на звальненне. Таму, гаспадарства, пакуль што культура беларуская у розных формах жыве свабодна за мяжою, але ўсе спадзяюцца, што будзе магчымасць як мага хутчэй вярнуцца ў вольную краіну, вольную Беларусь, і каб там таксама мець магчымасць ставіць спектаклі, здымаць фільмы, рабіць выставы і радаваць і здзіўляць таксама суайчыннікаў дома. Студыя. Дзякую, Вітаўт, за гэтыя падрабязнасці. Вітаўт Сеўчык, гаспадарства, працуе на варшаўскай прэм'еры, у тым ліку і беларускіх творцаў, а ўжо пасля спектаклю будзе дыскусія пра беларускія праблемы не толькі ў культуры. Дзякуй за сёння. Для вас у студыі працаваў Сергей Падсасонны. Наперадзе аб'ектыў, а таксама традыцыйна нагадваем пра палітычных вязняў. Пішыце лісты. На сёння іх у Беларусі 896 асобаў, сярод іх і Дмітрый Грышчанка. Яму прысвячаецца сённяшняя наша рубрыка «Жыве». Да сустрэчы ў эфірах.
калі перабываеш у падобных месцах, пазбаўлены звыклых зносінаў, то менавіта лісты дапамагаюць адчуць сябе датычным да вялікага і свабоднага свету. YouTube, социальные сетки и телеграм-канал беларускага радыё «Свабода» прызнаныя экстрэмісцкімі ў Беларусі. Такім чынам, у нашай краіне не засталося ніводнага буйнога незалежнага СМІ, якога б не прызналі экстрэмісцкім. А Белсат працуе ў нелегальных умовах ад дня заснавання. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослав Стешык. Распачынаем аб'ектыў. Ляснули по кишені. Еўразвяз толькі ўключыў 15%, 20% калійных угнаенняў, а ЗША і Беларусь Калій і БКК. І такім чынам у доларах ужо ніякая транзакцыя з гэтымі двумя прадпрыемствамі не пройдзе. Роллс-Ройсы для Лукашенки. Сегодняшнее расследование Байпол показало размах коррупции, действующей в системе, и показало главного коррупционера. Со шматдзетнай маці зрабілі экстремистку. К сожалению, каких-либо доказательств мы не увидели. То есть и в судебном разбирательстве, и в приговоре. Авіацыйны, гатэльны і турыстычны бізнес, ручны памежны спецназ Лукашэнкі і 4 беларускія прадпрыемствы пад грузам санкцыяў Еўразвязу за арганізацыю масавай нелегальнай міграцыі і за абуральнае парушэнне правоў чалавека. Сам Лукашенко і верныя яму чыноўнікі называюць санкцыі незаконнымі і абяцаюць ударыць па захадзе сваім санкцыйным пакетам. Юлія Сельпук. Беларускі рэжым дачакаўся ўступлення ў сілу новых санкцыяў і праз сотні пачаў планаваць бюджэт на наступны год. У бягучым нарошчванне экспарту 33%, вонкавы гандаль з прыбыткам 2 мільярды 700 тысяч долараў і рост эканомікі амаль на 2,5% насуперак санкцыям. Псіхалагічная напруга, ціск будзе безумоўна павялічвацца. І 2021 год, па сутнасці апошні год, у якім Лукашенка яшчэ давялося манетызаваць такую нерашучасць захаду і дзіравыя санкцыі, якія мы сёння маем. Санкцыі Еўразвязу незаконныя, да таго ж ад іх пакутуюць грамадзяне краіны. Такія словы гучалі падчас нарады ў Менску, але стасункаў з Захадам Лукашенка ірваць сёння не стаў. Уже некоторые посольства пакуют чемоданы, заявляя о том, что президент примет решение, их завтра вышвырнут. Должен их успокоить. Мы ни у кого чемоданы и то, что в чемоданах, отбирать не собираемся. Мы никого не будем вышвыривать. Мы будем делать это цивилизованно, в соответствии с нормами международного права. Перад прысутнымі ўжо ў каторы раз кіраўнік паставіў нялёгкую задачу – тэрмінова шукаць новыя рынкі збыту. Хоць у 5-м пакеце санкцыяў Еўразвязу вялікая частка прысвечаная бізнесу. Адказнаму за створаны на мяжы з ЕС міграцыйны крызіс ёсць таксама 4 буйныя прадпрыемствы – Беларуснафта, Горадня Азот, Горадня Хімвалакно і Белшына. Прывядзем 2 прыклады. Сырую нафту Беларусь пастаўляла выключна ў Еўразвяз. З учорашняга дня гэта немагчыма. Патэнцыйна гэта мінус 730 мільёнаў долараў у год або 1% ВУП краіны. Такі даход Беларуснафта мела ў дапандэмічным 2019 годзе. Прыбытак прадпрыемства Горадня Азот ад продажу ў Еўропу азотных угнаенняў каля 90 мільёнаў долараў у год. На захад сыходзіла палова гатовай прадукцыі прадпрыемства, якое і без таго скончыла мінулы год як стратнае. Краіны яны пачынаюць вось так камплементарна падыходзіць і дапаўняць адзін аднаго, так? То бок Еўразвяз толькі ўключыў 15%, 20% калійных угнаенняў, а ЗША і Беларусь Калій і БКК.
І таким чынам у доларах ужо ніякая транзакцыя з гэтымі двумя прадпрыемствамі не пройдзе. Гэтак стала немагчымым абыходжанне санкцыяў Беларускаліем, які прадаваў угнаенне праз беларускую калійную кампанію. ЗША таксама кваліфікавалі Міністэрства фінансаў Беларусі і Банк развіцця як палітычнае падраздзяленне і закрылі магчымасць заключаць з імі фінансавыя дамоўленасці і займаць долары ўнутры краіны. Ніякія цяпер еўрабонды новыя не змогуць быць набытыя амерыканскімі фізычнымі асобамі, юрасобамі ці там банками. Так что санкции довольно істотные. Ранее европейцы ввели супраць самого Гуцериева персональные санкции. Зараз американцы добавили на сплав калий. Канада ввела так само вось там на цэнтры курорт, між іншым там на Пелінг. Апроч прадпрыемстваў пад абмежаванне ўчора трапіў авіаперавознік Белавія, які сёлета ўжо страціў еўрапейскі кірунак і 15 з 29 самалётаў. Пасля вымушанай пасадкі ў Менску самалёту Ryanair. Сёння Белавія заявіла, што санкцыі не пагоршаць яе становішча. Такая рыторыка адпавядае заявам беларускай вертыкалі, якая не толькі ўсё гэта перажыве, але рыхтуе адказ. Мы подготовили и в ближайшие дни ведем пакет ответных мер реагирования экономического на те ограничительные действия, которые приняты в отношении нашей страны. Список будет достаточно большой. Наколькі вялікай і наколькі няшкоднаю для сваіх жа інтарэсаў, пакуль застаецца загадкаю нават для дзяржаўнай прапаганды. Юлія Цяльпук, Белсат. І ў працяг тэмы вялікіх грошай і куды яны сыходзяць, на Белсаце ўжо не раз былі расследаванні пра карупцыю і шыкоўнае жыццё клану Александра Лукашэнкі, бо ён любіць мець шмат рэзідэнцыяў, лятаць дарагімі верталётамі, ездзіць раскошнымі аўтамабілямі, але хто дае яму хабары гэтымі шыкоўнымі рэчамі? Арганізацыя былых міліцыянтаў і следчых «Байпол» упершыню агучвае імёны тых, хто надарыў аўтапарк коштам мільёны долараў. Дела нет, результатов нет, а он при людях, начиная от бани и заканчивая собственным там и для детей, и для себя жильем, указания раздает. Все на глазах у людей. Тое, што кіроўны рэжым у Беларусі на чале з яго стваральнікам літаральна патанае ў карупцыі, наўрад ці для кагосьці таямніца. Пры гэтым гісторыя змагання з хабарніцтвам і злоўжываннем службовымі паўнамоцтвамі цягнецца яшчэ з першай паловы 90-х. З гучных абяцанняў Лукашэнкі перамагчы і выкараніць карупцыю ў краіне. Вот только почему-то раз за разом проворовавшиеся чиновники через некоторое время выходили на свободу и в нарушение законодательства вновь возвращались на руководящие должности. Впрочем, разве могло быть иначе? Запомните, от председателя исполкома, заканчивая премьер-министром, это кадровый реестр президента. И все, что с ними связано, мне докладывается немедленно по вопросам коррупции, хищения и прочих вопросов. Ініцыятыва былых сілавікоў «Байпол» апублікавала чарговае расследаванне, у якім распавядае не толькі пра непасрэдны ўдзел у карупцыйных схемах самога дыктатара, але і ўпершыню агучвае, хто менавіта даваў хабар Лукашэнку. Да, тема автопарка диктатора не раз уже звучала в медиапространстве, но такой полной и исчерпывающей информации еще никто не озвучил. Аўтары расследавання на аснове аналізу звестак, здабытых кіберпартызанамі, засяроджваюцца на аўтапарку, сфармаваным з падораных Лукашэнку шыкоўных аўтамабіляў і матацыклаў цягам апошніх 5 гадоў. Гаворка вядзецца пра 31 транспартавы сродак на суму звыш 6 мільёнаў 181 тысячы долараў США. У пераліку гэта 528 хабараў у асабліва буйным памеры. Сегодняшнее расследование «Байпол» показало размах коррупции, действующей в системе, и показала главного коррупционера, хотя он и не является единственным. Такой размах коррупции стал возможен именно благодаря действиям гражданина Лукашенко. Ачольвае топ-10 хабарнікаў Лукашэнкі набліжаны да яго буйны бізнесовец Алексей Алексін, які падарыў дыктатару аўтамабіляў і матацыклаў ажно на больш як 2,5 мільёны долараў. На другім месцы Айжан Кененбаева, нявестка збеглага экс-прэзідэнта Кыргызстану Курманбека Бакіева. За схоў у Беларусі ад правасуддзя на радзіме сям'я Бакіевых папоўніла аўтапарк Лукашэнкі падарункамі агулам больш як на 1 мільён 600
500 тысяч долларов. Исключительно по этой причине в 2018 году в автопарке Лукашенко появился знаменитый Mercedes Maybach S600 Pullman Guard, о котором писали все мировые СМИ. Но имя дарителя этого супердорогого автомобиля до сегодняшнего дня не называлось ни разу. Базовая стоимость авто составляет не менее 1 миллиона 400 тысяч евро. Называе байпол і сапраўднага дарыльніка ўжо знакамітай Тэслы, якую паводле Лукашэнкі яму нібыта прэзентаваў сам Ілон Маск. Насамрэч, топавы электракар у якасці хабару дыктатару перадаў яшчэ адзін набліжаны да яго алігарх Мікалай Варабей, трэці ў спісе самых шчодрых хабарадаўцаў Лукашэнкі. Но это, разумеется, не единственная взятка от Воробья. Кроме Теслы, он безвозмездно передал в автопарк диктатора также такой редкий и раритетный автомобиль, как ЗИС-110 1947 года выпуска стоимостью не менее чем 460 тысяч долларов США. Итого 570 тысяч долларов от Николая Воробья. Тоже немало, согласитесь. Падсумоўваюць жа сваё расследаванне былыя сілавікі з байпол экскурсам у сферу айчыннага антыкарупцыйнага заканадаўства. Получение взятки в особо крупном размере либо организованной группой, либо лицом, занимающим ответственное положение, наказывается лишением свободы на срок от 5 до 15 лет со штрафом и с лишением права занимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью. Дача взятки в особо крупном размере наказывается лишением свободы на срок от 5 до 10 лет со штрафом или без штрафа. Што праўда, канстатуюць аўтары расследавання, улічваючы паказальную бяздзейнасць цяперашняй праваахоўнай сістэмы, пакаранне чакае злачынцаў толькі пасля перамоги над рэжымам Лукашэнкі. В Беларуси сложилась такая система, она была выстроена непосредственно Лукашенко, при которой правоохранительные органы могут реагировать на проявление коррупции со стороны чиновников только с согласия их хозяина, то есть самого Лукашенко. Именно поэтому мы видим такую разительную разницу между действиями правоохранителей в отношении лиц, которые связаны с протестной активностью, и, по сути, бездействия в отношении чиновников по деяниям, касающимся коррупции. А таму, абяцае байпол, расследаванні злачынстваў Лукашэнкі і ягонай світы працягнуцца. Жыве Беларусь! Валер Руселек, Белсат. Чатыры гады калоніі агульнага рэжыму. Гэта шмат ці мала? Калі гэта прысуд шматдзетнай маці і прысуд ні за што, гэта бясконца доўгі і бясконца несправядлівы вырак. Актывістка са Ждановіча Вольга Залатар рашэннем суддзі атрымала статус кіраўніцы экстрэмісцкай групоўкі. Прысуд Вользе Залатар суддзя Менскага гарадскога суда Анастасія Папко чытала амаль 1,5 гадзіны. Замест дакладных юрыдычных фармулёвак у выраку гучала шмат мастацкіх выразаў. Кшталту грамадскі спакой і выклік грамадству, азначае былы адвакат Вольгі Андрей Мачалов. К сожалению, каких-либо доказательств мы не увидели. То есть и в судебном разбирательстве, и в приговоре было видно, что выводы суда, они, изначально следствие прокуратуры сейчас и суда, они строятся исключительно на каких-то обрывочных, противоречивых данных. Вырок Вольга выслухала з усмешкою на твары. Она вот так вот, так снисходительная улыбка покачала голову. Понятно, что она была готова к этому. И никакого шока и сюрприза для нее это не было. Вот. Единственное, что такая минимальная радость. Просили 5 лет, дали 4 года. Но это такая радость со слезами на глазах. Вольгу Залатар прызналі вінаватай адразу паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Стварэнне экстрэмісцкага фармавання, арганізацыі навучання дзеяннямі, якія груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама саўдзельніцтва. Віны Вольга не прызнала. На заяву аб катаваннях падчас яе затрымання супрацоўнікамі Губазік ні суд, ні следчы камітэт увагі не звярнули. Насколько мне известно, к настоящему моменту уже вынесено постановление об отказе в возбуждении уголовного дела. Вот. По каким основаниям, я не знаю, к сожалению, мне, как в том числе заявителю, никаких ответов не приходило. Маці 5 дзяцей Вольга Залатар актыўна ўключылася ў грамадскую дзейнасць летам 2020 года. Была назіральніцай на выбарах і валанцёркай каля ізалятару на Акрэсціна. Гледзячы на высокія сцены і краты, я адчуваю сябе свабоднай.
Суддзя Кастрычніцкага району горадні Віталій Лабоцкі пакараў Дмітрыя Горбача 1,5 гадамі калоніі за сігнал у падтрыманні мірных пратэстоўцаў летась у жніўні. Горбача абвінавацілі ў арганізацыі рыхтавання дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Асуджаны мае інваліднасць 3-й групы. Крымінальную справу паводле таго ж артыкулу завялі супраць маці анархіста Рамана Халілава Гаяны Ахтыян. Зараз яна адбывае 10 сотняў арышту, а колькасць палітвязняў сёння павялічылася да 896 асобаў. У спіс палізняволеных праваабаронцы дадалі яшчэ 8 імёнаў. Антон Каменскі, Белсат. Зноў адмена. Запланаваны на сёння эвакуацыйны рэйс з Менску ў Багдад не адбыўся. Затое на заўтра прызначаны палёт у Эрбіль, сталіцу іракскага Курдыстану. У Эрбіль мусяць паляцець больш за 400 пасажыраў. А на мяжы Беларусі ды Польшчы працягваюцца правакацыі, на жаль, з нашага боку. Беларускія сілавікі выкарыстоўваюць супраць польскіх вайскоўцаў лазеры і страбаскопы, як і раней падчас спробаў штурму мяжы для нелегальнага пранікнення мігрантаў у Еўразвяз. Каб інфармацыя аб здарэннях і правакацыях была больш дакладнаю, на мяжы з Беларуссю з польскага боку будзе адкрыты прэс-цэнтр, куды дапусцяць журналістаў. Сёння ж на нямецка-польскім памежжы ў Людвігсдорфе былі затрыманыя 9 грамадзянаў Іраку без дакументаў, якім ужо быў забаронены ўезд у шэнгенскую зону. У грузавым мікрааўтобусе іх перавозіў грамадзянін Турцыі. Сёння адзначаецца міжнародны дзень людзей з інваліднасцю. Гэты дзень заснавала ААН амаль 30 гадоў таму, каб прыцягнуць увагу да абароны іхнай годнасці і правоў. Сярод беларусаў з інваліднасцю нямала тых, хто пацярпеў ці цярпіць ад палітычных рэпрэсіяў. Бороться надо и думать о будущем, чтобы все было хорошо в Беларуси. Мікалай мае інваліднасць 3-й групы, лёгкае развіццё з умовай адсталасці. Да змушанага пераезду ў Вільню жыў у інтэрнаце ў Менску і працаваў на трактарным заводзе, прыбіральнікам памяшканняў ды гардеробнікам. Калі на МТЗ пачаліся паслявыбарчыя пратэсты, Мікалай далучыўся да іх, падтрымліваў мужчына і маршы інвалідаў. Когда инвалиды выходили, я когда как раз работал, еще не было возможности там выходить, я просто сидел в раздевалке, ничего не делал. Я говорю, я работать не буду, я просто буду сидеть, мои часы пойдут и все. Десятки, а часам і сотні удзельнікаў збіралі летась маршы інвалідаў. Іх затрымлівалі нават тых, хто карыстаецца вазком. Іх штрафавалі і каралі сотнямі арышту. І сёння сярод пакараных паводле крымінальных артыкулаў за ўдзел у паслявыбарчых акцыях ёсць людзі з інваліднасцю. Паводле праваабаронцаў, за кратамі іх можа быць ад некалькіх дзясяткаў да сотняў. Агулам жа колькасць людзей з інваліднасцю ў кожнай калоніі лічыцца дзясяткамі, але пенітэнцыярныя установы Беларусі не прыстасаваныя для такіх зняволеных, адзначаюць праваабаронцы. Паводле заканадаўства для іх маюць ствараць палепшаныя сацыяльна-побытавыя умовы. На самой справе ніхто там асаблівых умоў такіх не стварае, за выключэннем, што іх, як правіла, збіраюць у асобных атрадах, якія знаходзяцца на першым паверсе, стараюцца, па-чалавечы так стараюцца размясціць іх на першым ярусе такіх людзей. Утрыманне ж у следчым ізалятары ці калоніі зняволеных з інваліднасцю, якіх пакаралі паводле палітычных артыкулаў, часам мае нават прыкметы катавання, адзначае Васіль Завадскі. Вось я чытаю, што чалавек, які на волі меў пратэз, яму не далі яго з сабой, як арыштоўвалі, не далі ўзяць. І што яму тады рабіць у СІЗА, асабліва калі яму прыходзіцца там па гэтых высокіх лесвіцах, сходах гэтых перамяшчацца, як это ў амерыканцы, я ведаю, ёсць і так далей, то бок гэта няпроста. І гэта не адзінкавы выпадак. Палітвязня Дмітрыя Заломскага, які мае інваліднасць паводле слыху, пакаралі 2 гадамі калоніі, прызнаўшы вінаватым у абразе кіраўніка дзяржавы, прадстаўніка ўлады і пагрозе гвалтам у дачыненні суддзі. Яго взялі пад варту ў зале суда і забралі слыхавы апарат. Змяніць сітуацыю для тых, хто сядзіць за кратамі, могуць тыя, хто застаўся на волі. Мы боремся здесь, чтобы диктатор слышал, что в посольстве, что его Европа никто не признает, не везде, он не инактивный. Вот. И верим, что мы переможем. Мікалай спадзяецца неўзабаве вярнуцца ў вольную Беларусь. Ірына Дарафейчук, Белсат. Коронавірус не адступае. Паводле афіцыйнай статыстыкі Мінздароўя, за апошні дзень у Беларусі зарэгістравалі амаль 1900 новых выпадкаў заражэння коронавірусам. 16 чалавек памерлі.
Разом з тым, у Бабруйскім занальным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі прызналі, што абавязковы масачны рэжым адмянілі на піку захваральнасці на COVID-19. Жорсткія захады былі абумоўлены асаблівасцямі развіцця эпідэмічнай сітуацыі на тэрыторыі горада Бабруйску і Бабруйскага раёну. У верасні 2021 году адзначалася павелічэнне ўдзельнай вагі захваральнасці на COVID-19 асобаў ва ўзросце 18-25 гадоў. Гэта значыць найбольш актыўнай узроставай катэгорыі грамадзян, якія наведваюць названыя аб'екты. Такі адказ атрымалі жыхары Бабруйску на накіраваны ў мясцовы гарвыканкам і занальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі петыцыю з патрабаваннем растлумачыць прычыну ўвядзення ў кастрычніку строгіх антыковідных захадаў, а затым вельмі імклівае іх змякчэнне. Паводле Дмітрия Лайтера зрабілі гэта, цытата, у мэтах выканання даручэнняў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, а таксама ў сувязі з набыццём моцы пастановы Міністэрства аховы здароўя. У адказе таксама зазначаецца, што максімальны рост захваральнасці ў Бабруйску і Бабруйскім раёне зарэгістраваны сёлета з 15 да 22 кастрычніка, акурат у той час, калі быў адменены абавязковы масачны рэжым. Гэта ўсе навіны, але заставайцеся з Белсатам. Праз момант вас чакае самая прэсавая праграма без акрэдытацыі з пытаннямі, ці добраахвотна Лукашенко даваў інтэрв'ю Кісялёву і наколькі глыбока ён гатовы інтэгравацца аж па самы Крым. З вами быў Ярослаў Сцешык. Добрага вечара.